Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Знову у нас цікава сустрэча. Як заўсёды, я пачынаю з цытаты. Літаратуразнаўцам назавеш далёка не кожнага, хто спрычыніўся да прыгожага пісьменства. Убачыць асобную з'яву ў сувязі з іншымі з'явамі літаратурнага працэсу, паглядзець на яе ў дынаміцы развіцця нацыянальнай літаратуры, у кантэксце найноўшых дасягненняў навукі пра чалавека, тут трэба быць літаратуразнаўцам. У гэтым перакананая моя сённяшняя суразмоўца, лаўрэат нацыянальнай літаратурнай прэміі гэтага года Святлана Калядка. Вітаю вас, Святлана Владимировна. Добрый день. Святлана Калядка, беларуская літаратуразнаўца, кандыдат філалагічных навук, дацэнт. Скончыла Брэсцкі дзяржаўны педагагічны інстытут імя Пушкіна, аспірантуру пры інстытуце літаратуры імя Купалы, Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Аўтар больш чым 170 навуковых прац, шэрагу манаграфій, вучэбных дапаможнікаў. Сфера навуковых інтарэсаў – тэарэтычная паэтыка, гісторыя літаратуры, гендерныя даследаванні, літаратуразнаўчая тэорыя паэтычнай эмоцыі, тэксталогія, творчасць Максіма Танка, Евгенія Янішчыц, а таксама сучасных паэтаў. Святлана Калядка выступала на канферэнцыях і публікавалася ў навуковых выданнях ва ўкраіне, Польшчы, Расіі, Літве, Венгрыі. Удзельнічала ў стварэнні дакументальных фільмаў пра Евгенію Янішчыц. Лаўрэат нацыянальнай літаратурнай прэміі за 2018 год у номінацыі «Лепшы твор літаратурнай крытыкі і літаратуразнаўства». Святлана Владимировна, па-першае, трэба павіншаваць вас з прэміяй, нацыянальнай прэміі ў галіне літаратуры. З гэтым я вас віншую. Ну і, канешне, цытата, якую я чытаў, прызнаюся шчыра, яна крыху скарочаная, цытата вялікая. І, ў прынцыпе, вы там у гэтай цытаце вельмі слушна гаворыце, што разбірацца ў літаратуры можа нібыта кожны чалавек, мець сваю думку, але вось так вот глыбока паглядзець, я ўжо пераказваю, і зрабіць нейкая выснова, можа быць толькі той чалавек, які займаецца прафесійна літаратуразнаўствам. Так вот, што ж такое это літаратуразнаўства? Відаць, кожны сам для сябе вызначае, якім стаць у літаратуразнаўстве. Ці гэта акунуцца ў гістарычны працэс і жыць у ім, знаходзіць нейкія цікавыя постаці, апісваць новыя творы, ці стаць тэарэтыкам літаратуры і шукаць нейкія асновы літаратуры і літаратуразнаўства, скіраваць усю сваю энергію на стварэнне нейкіх метадалогій даследавання. Ці ўсё ж такі быць у тэксталогіі, гэта таксама цікава, расшукваць новае нешта ў нашай літаратуры, апісваць, уводзіць яго ў навуковы ужытак і даносіць да шырокага чытача. Гэта таксама задача літаратуразнаўства. Вось вы бачыце, прынеслі вот гэтыя кнігі. Кнігі вельмі цікавыя, яны цікава аформлены. І вось Евгенія Янішчыц, вы напісалі, першы раз я прачытала вершы Евгенія Янішчыц на апошнім курсе вучобы ва ўніверсітэце. Яе слова закранула маю свядомасць і таямніцу яго ўздзеяння на мяне я разгадваю і сёння. Так? Так. Ну вось, у чым феномен творчасці, на ваш погляд, вот Евгенія Янішчыц, «Полесся, милое дзіця», як я назваў Ненгелевич? Я першы раз судакранулася з гэтым імем і з творчасцю Евгенії Янішчыц, як я казала, ва універсітэце яшчэ, але ўжо больш так падрабязна стала займацца вывучэннямі творчасці пры напісанні кандыдацкай дысертацыі. Пасля была манаграфія, прысвечаная Евгеніі Янішчыц. Ну і цяпер у нас вядзецца праца над падрыхтоўкай 4-томнага выдання Евгенія Янішчыц «Творы жыццяпіс каментарыі».
Уже 3 томи убачили свет. Зараз ідзе праца над 4-м томом заключным. Мы сутыкнуліся з тым, напрыклад, што у сямейным архіве сына Евгенії Янішчыц захоўвалася вялікая процьма матэрыялаў. До рэчы, вы сказалі, што тут новыя вершы ніколі не друкаваліся, якія? Так, у дадатак уведзена 780 новых вершаў Евгенії Янішчыц. Ну, канешне, сярод іх ёсць і вучнёўскія творы, ёсць і творы, якія яна пісала падчас навучання ва ўніверсітэце, якія не ўвайшлі ў паэтычныя зборнікі яе. Але я лічу, што каля 300 вершаў гэта завершаныя цалкам у ідэйна-тэматычным вырашэнні. Яны структурна цікавыя, недзе нават і нестандартныя ў дачыненні да таго, што ўжо зроблена Евгенії Янішчыц. І як ужо паказвае такі павярхоўны аналіз іх, яна ўжо прадстала перад чытачом тут некай такой больш ранімай, чалавечнай. Это у асноўным вершы напісаны апошнія гады яе жыцця. Яе пачалі хваляваць уже праблемы больш такія маштабныя, на ўзроўні краіны. Гэта вершы публіцыстычныя, з клопатам пра чалавека. А вот за гэтыя гады, калі вы глыбока вывучаеце яе творчасць, змяніліся вашы ўражанні? Пабагацелі ці нейкім чынам, так сказаць, сталі іншымі? Безумоўна так, таму што тое, што мы пачынаем адкрываць у жыцці і творчасці Евгенії Янішчыц, гэты матэрыял увесь канцэнтруем у нейкія нашыя навуковыя працы, прадстаўлены ў нашым выданні. Напрыклад, у яго уключаны і радавод пісьменніцы. У дадатках вы знойдзеце і вершы ёй прысвечаны. Гэта больш за 100 твораў. І калі гэта складваеш разам, адчуваеш, што гэта ўсё ж такі паэтэса значная ў гісторыі беларускай літаратуры. Яе слова да гэтага часу хвалюе і моладзь. Мяне здзіўляе, што вельмі вялікая колькасць вершаў прысвячэнняў была выяўлена менавіта сярод сучаснікаў, далучыліся, маладых сучаснікаў, далучыліся, напісалі, апублікавалі. Гэта, відаць, тая паэтэса, якая не стала народнай, але народнай з'яўляецца па сутнасці. Максім Танк, гэта народны, гэта творцы, пра якога шмат пісалі, шмат гаварылі, і творчасць якога у многім ужо вывучана была да таго, як вы дакрануліся да гэтай постаці. Што вам удалося знайсці пра Максіма Танка? Максім Танк – гэта варты увагі і апісання пісьменнік, класік, глыбокі аналітык, можна нават так сказаць, філосаф. Яго трэба ўсё ж такі яшчэ таксама наноў даследаваць. Як паказала праца з архівамі, у нас выяўлена было 460 вершаў новых Максіма Танка. Канешне, сярод іх ёсць і вершы, якія слабаватыя, які ён пісаў нават гэта 460, якія нідзе не друкаваліся? Нідзе не друкаваліся. Пасля таго, як было завершана гэта выданне, у маіх руках апынулася больш за 7 сшыткаў, дзе былі запісы вершаў Максіма Танка. І прычым цікава было, што сам Максім Танк на палях недзе там пазначаў слаба, перапрацаваць, вярнуцца сам сабе. Гэта вельмі самакрытычны чалавек, які вельмі шмат часу аддаваў працы над тэкстам. Такое пытанне, можа быць, некалькі такое вострае. Скажыце, калі займаешся рукапісамі, глядзіш асабістую пошту, нейкія дзённікавыя запісы, можа быць, там ёсць такое, што не хацелася б, можа быць, ведаць іншым людзям? Ці, наадварот, сёння, так сказаць, модна адкрываць нейкія заганныя бакі класікаў, з вядомых людзей? Як вы да гэтага ставіцеся? Я стаўлюся да гэтага дваяка, таму што з аднаго боку і ў навуковым дыскурсе сёння, і ў сродках масавай інфармацыі прэвалюе антрапалагічная мадэль свету. Што гэта такое? Гэта калі ў цэнтры стаіць чалавек, і ўсё вакол гэтага чалавека круціцца. Тлумачаць гэта так, што няма нічога заганнага, няма нічога брыдкага, непрыгожага ў жыцці чалавека. Пра ўсё трэба гаварыць. І можна гаварыць. Усё, да.
Зараз свет, які я лічу, трымаецца на гэтай ідэі. З аднаго боку добра, калі ёсць такі падыход, калі ўсё больш паглыбляецца у асобу, у яго настроі, у душэўны стан, у думкі і гэтак далей. Гэта цудоўна. Але калі толькі на гэтым засяродзіцца, то я лічу, што ўсё ж такі тое, што вакол чалавека, тое, што утварае атмасферу яго існавання, тое, што мае нейкія вытокі яго судакранання з творчасцю, яно застаецца неяк трохі па-за кантэкстам. І не ўваходзіць ужо ў цікавасць тых жа, напрыклад, стваральнікаў шматлікіх фільмаў, прысвечаных пісьменніку, дзе гаворка вядзецца толькі пра самазабойства. Вядзецца гаворка пра яго, напрыклад, трагічны лёс. Ці наадварот пра якія-небудзь... Пра дрэнныя звычкі. Пра раманы якія-небудзь пісьменніка шматлікія. І паглядзець, напрыклад, на Максіма Танка, які гуляе ў прэферанс, то узнікне такая думка, што Максім Танк такі гулёны, такі карцёжнік. Карцёжнік, ён зацікаўлены ў нейкіх такіх рэчах, якія па-за кантэкстам творчасці, яго больш нічога не хвалюе. А Максім Танк, ён ж розны, усякі быў. Таму, відаць, трэба і акцэнты правільныя расстаўляць. Літаратура адбітак рэчаіснасці, а таму ў мастацкіх творах паўстае свая гісторыя ўзнікнення і афармлення жаночай ідэнтычнасці. Крыху пра жаночую паэзію, таму што і ўвогуле літаратуру жаночую, мужчынскую. Некаторыя гавораць, што розніцы няма, але, канешне, калі гаварыць пра Евгенію Янішчыц, то гэта, канешне, ярка выражаная жаночая тэма ў яе творчасці. Так, да гэтага часу вядуцца гэтыя спрэчкі, відаць, яны будуць весціся наконт таго, ці варта падзяляць літаратуру на жаночую і мужчынскую. Але я ўпэўнена ўсё ж такі ў тым, што чалавек, ён неяк прыйшоў гэты свет з пэўнай псіхалогіяй, з пэўным светаўспрыняццем. І дрэнна ці добра, а ўсё ж такі жаночае, мужчынскае і псіхалогія светаўспрыняцця, яны адрозніваюцца. І пра гэта, відаць, трэба гаварыць якраз у гэтым ракурсе больш псіхалагічным, філасофскім. А што тычыцца жаночай літаратуры, то мне падаецца, што на сённяшні дзень у колькасным такім плане яна ўжо ураўнялася з мужчынскай. Дасягнула так званай... Гендерная роўнасць. Дасягнула так званай гендернай раўнавагі. Але якая гэта літаратура, жаночая наша літаратура сёння? Усё ж такі жанчыны, яны сёння больш смелыя у параўнанні з жанчынамі-паэтэсамі 20-го стагоддзя. Час такі. Яны гэтаму часу ўвесь час ставяць пытанні самі. Яны апрабоўваюць гэты час, яны глядзяць, што ж з гэтай час, ці вытрымае іх атакі. Яны смелыя. І сёння паэтэсы, яны не ідуць за некай пэўнай традыцыяй. Яны гэтую традыцыю ствараюць самі. У нас засталася наша традыцыйная апытанка. Вось працягніце такую фразу «Беларусь гэта». Краіна таленавітых людзей. Беларусь – гэта краіна цудоўных краявідаў. Гэта для мяне у першую чаргу. Дзякуй. Якія культурныя з'явы, на ваш погляд, будуць запатрабаваны беларусамі, скажам, праз 100 гадоў? Я думаю, што кніга ўсё ж такі будзе запатрабаванай. Можа яна мець ужо другі выгляд, трансфармавацца гэты выгляд, электронныя формы набудзець, якія іншыя, але яна застанецца. Калі б раптам у вас была такая магчымасць, з якой выдатнай беларускай асобай вы хацелі б сустрэцца? Чаму? З Максімам Танкам, я думаю, вы хацелі б сустрэцца. Канешне, я ўжо пра гэта і гаварыла, і з той жа Евгеніяй Янішчыц мне не пашчасціла ні аднаго, ні другога ў жыцці ўбачыць. Я думаю, што, канешне, змянілася б шмат у чым пасля асабістых размоў з гэтымі людзьмі. Назавіце, калі ласка, скажам, 3 кнігі, якія варта прачытаць кожнаму беларусу. Па характары сваёй дзейнасці зараз усё ж такі больш чытаю навуковай літаратуры, чым мастацкай. Але ж і ў навуковай літаратуры я зараз па-новаму для сябе адкрыла Варлена Бедчыка і Рыгора Семашкевіча. Выдатныя даследчыкі, яны шмат чаго напісалі, усё ж такі ўжо ў той час актуальнага для сённяшняга дня. Што ж, дзякуй. І апошняе пытанне. Што для вас беларуская мова? Гэта мова зносін,
Гэта мова маёй працоўнай дзейнасці, ну і мова маёй краіны. Що ж, дякую вялікі. Я нагадаю нашим телеглядачам, што сёння у мяне была размова, цікавая размова са Святланай Владимировнай Калядка. Гэта лаўрэат літаратурнай нацыянальнай прэміі, кандыдат філалагічных навук, супрацоўніца Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Усяго найлепшага, да пабачэння. Сустрэнемся праз тыдзень.